Лукашенко спрогнозовал, что вёски зникнуть. Качанова разносить мотовела, а Херсон нарешті украинский. Добрый вечер! Гэта наша Ніва и галовная падзеі 11 лістопада. Украинские войскі увайшлі у Херсон. Вось як іх сустракаюць людзі. Мясцовыя жыхары чакаюць іх на вуліцах са сцягамі Украіны. Вось так выглядаў сёння ў дзень цэнтр горада. Расіяне канчаткова адступілі на левы бераг Дняпра. Перад сыходам яны знішчалі аб'екты інфраструктуры, узрывалі электрастанцыі, кацельні і нават тэлевежу. Адыходзячы, расіяне падарвалі за сабою і Антонаўскі мост. У той же час, як украінцы ўваходзілі ў Херсон, у Сімферополі прайшло пахаванне калабаранта Кірыла Страмавусава. Страмавусаў быў намеснікам кіраўніка акупацыйнай адміністрацыі Херсона. Ён загінуў у ДТЗ 9 лістопада. Цырымонію шырока асвятлялі крамлёўскія СМІ. Прыехаў нават намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта РФ Сергей Кірыенка. Але самае цікавае тут тое, што дакладнае месцазнаходжанне магілы Страмавусава засакрэцілі. На фронте загинул еще один белорус. Боец полка Калиновского, имя якого не поведомляется, загинул 7 листопада под час выполнения боевой задачи. У тым же бои еще несколько бойцов были поранены, але их отрымалось эвакуировать. Их жителям ничего не погрожает. Гэта уже 16-й белорус, який загинул под час войны за вызволение Украины. Лукашенко признал, раз 10-15 годов вёскі у Беларуси зникнуть, а застануться только агрогородки. Пасля ж закликал подначальных створать у гэтых агрогородках умовы, каб люди хотели переезжать туды с городов. Показально, что большую частку с 28 год кирования державой Лукашенко ставил себе у заслугу менавіта обновление села. Аднак сёння відавочна, што гэта няпраўда. Вёскі ў небагатых раёнах гэта разваленыя гаспадаркі, закрытыя крамы і нярэдка п'янства. Падрабязней гэтай праблеме быў прысвечаны нядаўні артыкул нашай Нівы. Спасылка на яго ў замацаваным каментары пад відэа. Макдональдс сыходзіць з Беларусі. Цяпер у нас будзе працаваць яго расійскі аналаг пад назвай «Вкусная точка». Ребрендинг отбудется уже тягом нескольких тыдню. Керавництво обяцает заховать усе працовные места и разностайное меню. Однако, кольки дзён тому у ресторана сетьво уже зникли снеданки и некоторые ведомые бургеры. Гэта отбылося за проблем с поставками продуктов. Происнавал Макдональдс у нашей краине 26 годов. Першые рестораны открылись на проспекте Незалежности, площади Бангалор и проспекте Дзяржинского. Гэта отбылося у ночь с 9 на 10 снежня 1996 года. Вольга Брытікава абвясціла галадоўку ў ізалятары. Старшыня незалежнага прафсаюза «Нафтана» пайшла на такі крок за парушэнне ў яе правоў, а таксама адмовы адміністрацыі перадаваць ёй перадачы ад родных. Супрацоўнікі ж ІЧУ матывуюць сваю адмову палітычным артыкулам абвінавачвання. Нагадаем, што Брытікаву затрымалі 1 лістопада, а праз два дні асудзілі на 15 сутак за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Паказальна, што Вольгу арыштавалі за малюнак «Не вайне» на старонцы ў Фейсбуку, за які яна ўжо адбыла арышт некалькі месяцаў таму. Аднак суддзя Зінаіда Балаболава зноў прызнала актывістку вінаватай і направіла за краты. Брытікава была адным з актывістаў руху супраціву на «Нафтане» пад час выбараў 2020 года і агучвала патрабаванні завачан да ўлады. Пазней яе звольнілі, нягледзячы на 16-гадовы стаж. На пачатку 2022-го Брытікаву арыштавалі за выказванні супраць вайны, і яна правяла за кратамі 75 сутак, 5 раз адсядзеўшы па 15 сутак па артыкуле 24-23. Асудзілі экскурсавода і краязнаўцу Ігара Хмару. На пачатку жніўня яго затрымалі проста падчас экскурсіі па Серабранцы, якую хлопец ладзіў бескаштоўна. Прычына – Хмара размаўляў на беларускай мове. 3 месяцы мужчына правёў за кратамі, і сёння суддзя Татьяна Пірожнікава агучыла рашэнне. Хмары прысудзілі 2,5 гады хатняй хіміі за актыўны ўдзел у дзеяннях, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Ігара вызвалілі прама ў залі суда Маскоўскага раёна.
Качанова разнесла мотавела. Старшиня Совета Республики наведала завод, каб проверить, як выконуются загады по тамтейшей модернизации. Однак выники працы яе не задоволили. Як стало вядома, змены кіраўніка ды патрабавання у Лукашэнкі мало, каб за некалькі месяцаў асвоіць выраб камплектуючых да мота ды велатэхнікі. Нагадаем, што ў сярэдзіні жніўня Лукашэнка наведаў мотавела ды раскрытыкаваў правальную лакалізацыю вытворчасці. Крызіс выявіўся нават у прэзентацыі ўласна беларускага матацыкла, дзе не толькі дэталі, але і дызайн апынуліся замежнымі. У выніку пасады кіраўніка завода пазбавіўся Мікалай Ладуцька. Слушай, ну што ты мне лапшу веш? Зрослы чалавек. Вы начнете, а пресс-форму где возьмешь? А 30 тысяч где на пресс-форму возьмешь? А сколько времени, чтобы сделать? Если закроется, поменяется конъюнктура. Наприкінці жнівня нараду по мотавела собрала уже Качанова, после чего дала Лукашенку оптимистичную справоздачу. Мовляв, у хуткім часе локализация завода складе 80-90%. Однако видовочно, что нечто идет не так. Увесь объем прац повинен быть выкананы. Неосвоение ресурсов будет трактоваться как саботаж и неэффективная праца улад города да менеджмента предприемства, заявила старшиня Совета Республики. Новые подробязности у справе об замаху на Азаронка. Дмитрию Сосновскому, якому ставили у вину замах на пропагандиста, изменили артикул. Замест подрыхтовки теракта, зараз его переследуют по обвинувачанні непосредно у теракте. Нагадаем, что Сосновского затримали, як только он приехал на место так званого злочинства, и сбивали, каб отримать признальные показания. Вину Дмитрий не признал и потребовал выкликать Азаронка у суд. Однако замест гэтага у слухані справы обвестили перапынак до 22 листопада. Дадамо, что по справе отрадов громадянской самообороны Беларуси проходят одразу 5 человек. Агулам іх судзяць па 10 артыкулах крымінальнага кодексу, у тым ліку за тэрарызм. Затрыманым інкрымінуюцца 3 эпізоды. Спроба падрыва вузла сувязі ВМФ Расіі ў Вілейцы, замах на прапагандыста Азаронка і спроба знішчыць лесападрыхтоўчую тэхніку ў лясгасах. Справу разглядае суддзя Сергей Епіхаў, які асудзіў Марыю Калеснікаву да 11 год зняволення, а Максіма Знака да 10 год. Летішча Ніны Багінскай прадалі з аукцыёна. На надзел прэтэндавалі ажно 4 чалавекі, нягледзячы на тое, што сям'я актывісткі прасіла людзей не ўдзельнічаць у гандлі. Пры намінале ў 693 рублі летішча пайшло з малатка за 727 рублёў. Нагадаем, што 75-гадовая Багінская – легендарная ўдзельніца пратэстаў у Беларусі. Яна неаднаразова з'яўлялася на сталічных вуліцах з нацыянальным сцягам і плакатамі. За гады актыўнай дзейнасці такога кшталту Багінскай прысудзілі безліч штрафаў. Аднак квітанцыі яна не аплочвае прынцыпова. Беларусь – лузер Еўразійскага эканамічнага саюза. Прынамсі, такую выснову можна зрабіць з чарговай эканамічнай справаздачы. Падзенне вытворчасці ў студзені-верасні склала 6% у параўнанні з тым жа перыядам мінулага года. Для параўнання, ва ўсіх іншых краінах ЕАЭС гэты паказчык вырас. У Кыргызстане на 16%, у Арменіі на 10%. У Казахстане на 2. Нават Россия, якая вяде войну и находится под санкциями, здолела показать прирост у 0,4%. Российская пропаганда протягивает пановать у Беларуси. Совет министров дозволил еще год працевать Украине карпунктом российских правовладных СМИ, агентству Russia Today и компании НТВ. Таким чином, колькость пропутинских вешальников повеличилась до 5. Отзначим, что у жнивни 2020-го под час протестов МУЗ Беларуси массово позбавил аккредитации журналистов заходних СМИ. А праз год зачынілі карпункт Еўрарадыё. Такім чынам, у краіне не засталося карпунктаў незалежных іншаземных СМІ. А ўсе беларускія незалежныя медыя былі разгромленыя ў 2021. Беларусь – самая несвабодная краіна ў інтэрнэце. Такая выснова вынікае з даследавання Кампарітэх. Маштаб інтэрнэт-цэнзуры ў нашай прасторы пацягнуў на 8 з 11 магчымых балаў. Гэта паставіла Беларусь разам з Турцыяй на першае месца ў рэйтынгу.
Нагадаем, что напрыканцы кастрычника был подписаны указ, який дозволил КДБ и ААЦ отрымливать доступ до баз даденных любых сайтов. На реализацию этого плана Белтелекам обязали выдатковать больше за миллион доляров. Это все на сегодня. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, да выказывайтесь в комментариях. Читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву, любите Беларусь. Добрых выходных!